Добрый вечер, спадарства. У эфіры «Аб'ектыў». З вами Віталь Бабін. І на пачатак традыцыйны анонс галоўных падзеяў гэтага дня. Зацяты крытык Крамля едзе ў Беларусь. Ён так званы ястреб адрозненне ад так званых голубоў, і ён глядзіць на замежную палітыку менавіта з пункту гледжання процістаяння, скажем, геапалітычным канкурэнтам США. Што прынясе Менску візіт Джона Болтона, дарадцы Дональда Трампа ў сферы нацыянальнай бяспекі? Ды як адрэагуе Масква? Забіць нельга памілаваць. Улады Беларусі задумаліся над мараторыем на смяротнае пакаранне. Пакуль гаворка ідзе аб выпрацоўванні з беларускімі ўладамі супольнай дарожнай карты для адмены пакарання смерцю. Ці трансфармуецца гэта далей у канкрэтныя медыйныя кампаніі, пабачым пазней. Галоўныя падзеі лета падсумуем разам з Настасіяй Каханович. У чэрвені ў Менску адбываліся другія еўрапейскія гульні. Паводле справаздачы Міністэрства фінансаў, палова затратаў на гульні пакрывалася коштам бюджэту. Першы за апошнія 2 дзесяцігоддзі візіт важнага амерыканскага чыноўніка ў Беларусь. Не раней за чацвер дарадца Дональда Трампа ў нацыянальнай бяспецы Джон Болтон прыедзе ў Менск і сустрэнецца з Лукашенко. Адміністрацыя кіраўніка Беларусі пацвердзіла гэтую інфармацыю, што, праўда, канкрэтную дату і фармат сустрэчы яшчэ ўзгадняюць. Падрабязней Ярослаў Стешык. Сёння Джон Болтон прыляцеў у Кіеў, з Украіны адправіцца ў Малдову, а потым у Беларусь. Пра візіт у Менск першым паведаміла выданне Foreign Policy са спасылкай на ўрадавыя крыніцы ў Вашынгтоне. А беларускія афіцыйныя СМІ пакуль маўчаць. Хаця прыезд дарадцы прэзідэнта США ў нацыянальнай бяспецы – гістарычная падзея. Джон Болтон – найвышэйшы амерыканскі чыноўнік, які наведае Беларусь у гэтым стагоддзі. І чалавек, які цяпер амаль што аднаасабова займаецца кірункамі замежнай политики США. Мы знаем, что формирует внешнюю политику США Госдеп, и это как бы делается на уровне механизмов, да, но вот на уровне разработки стратегии этим занимаются как раз советники по вопросам национальной безопасности. Паводле аналітыка, Джон Болтон моцна праявіў сябе ў справах Блізкага ўсходу, у прыватнасці іранскага крызісу. А ў наш рэгіён, магчыма, прыляцеў, каб лепш разабрацца ў падзеях. Віталь Цыганкоў звяртае ўвагу, што Болтон вылучаецца сваімі поглядамі нават у трампаўскай адміністрацыі. Ён так званы ястреб адрозненне ад так званых голубоў, і ён глядзіць на замежную палітыку менавіта з пункту гледжання процістаяння, скажем, геапалітычным канкурэнтам США, найперш Кітаю і Расіі. Безумоўна, што ў Маскве яго называюць русафобам. Таму і планаваны візіт у Москве могуць успрыняць як пагрозу расійскім інтарэсам у Беларусі. Москва смотрит с подозрением, это логично, потому что Беларусь – это зона абсолютного влияния, которая, казалось бы, она незыблема для России. То есть с точки зрения союзного государства, с точки зрения военных учений, которые там происходят регулярно, но и самой позиции. Анексія Крыма і гібридная агрэсія Расіі ў Донецкай і Луганскай вобласцях змянілі стаўленне Вашынгтону і да падзеяў у Беларусі. Болтон добра разумее, што Пуцін праводзіць агрэсіўную палітыку і што гэтая агрэсіўная палітыка можа ўключаць нейкія задумы адносна Беларусі. Тут інтарэсы супадаюць. Болтон хоча стрымаць Расію ад далучэння Беларусі, а Лукашенко не хоча губляць уладу. Да таго ж агрэсіўныя дзеянні Масквы адсунулі на другі план пытанні правоў чалавека ў Беларусі, дзе прынцыповых паляпшэнняў няма. Ёсць і эканамічны аспект стасункаў з амерыканцамі. Ні Расія, ні Саудаўская Аравія, менавіта США больш за ўсіх вырабляюць нафты, ім хапае для сябе, яны ўжо пачынаюць прадаваць нафту для свету. Таму якраз Менск зацікаўлены тым, каб дыверсіфікаваць гэтыя пастаўкі в адрозненне ад нейкіх левых праектаў, там Венесуэла ці Іран, праект амерыканскі, пры настрой абодвух бакоў можа быць вельмі рэалістычным. Як раней паведамлялі медыі, беларуская нафтавая кампанія наняла амерыканскага лабіста, каб змягчыць санкцыі, уведзеныя за грубыя рэпрэсіі супраць грамадзянаў Беларусі і атрымаць ад Мінфіну США дазвол на закупку сырой нафты. Ярослаў Стешык, Белсат. Ад запросінаў прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды адмовіўся. Кіраўнік Беларусі не прыедзе ў Варшаву 1 верасня на ўрачыстасці
прымеркаванае да 80годдзя пачатку другой сусветнай вайны. Уважаемый Владимир Владимирович, У выданні падкрэсліваюць, што Лукашенко адмовіўся ад візіту, бо на імпрэзу не запрасілі кіраўніка Расіі Владимира Путина. Такім чынам Беларусь на ўрачыстасці будзе прадстаўляць толькі амбасадар. У госці прэзідэнт Польшчы чакае прыкладна 250 афіцыйных асобаў, сярод якіх прэзідэнт ЗША Дональд Трамп і канцлерка Нямецчыны Ангела Меркель. Да ўдзелу ва ўрачыстасці запрасілі прадстаўнікоў краін-удзельніц НАТО, Еўразвязу і ўсходняга партнёрства, чальцом якога ёсць і Беларусь. Цяжка поверыць. Афіцыйны Мінск задумаўся пра мараторый на смяротнае пакаранне. Ужо бліжэйшым часам улады нашай краіны супольна з прадстаўнікамі Рады Еўропы плануюць распрацаваць адпаведную дарожную мапу. Што нам можа даць гэткая рэформа, да як да яе рыхтавацца, узважвала Юлія Цяльпук. 4 асобы летась і ўжо 2 сёлета расстраляныя імём дзяржавы праз законны смяротны прысуд. Хаваюць пакараных употай. Дакладную іх лічбу грамадскасці не паведамляюць. Смертная казнь, она же тоже не применяется ко всем подряд. То есть это злостные нарушители, которые не в первый раз точно садятся за тяжкие преступления. Нет, не должна быть такая казнь, смертная казнь. Все мы живые люди. В других странах как бы отменена, и у них, мне кажется, преступность меньше, чем у нас. Поэтому я считаю, что надо пересмотреть этот закон. Беларусь дапускае ўвядзенне мараторыю на выкананне вышэйшай захады і нават яе скасаванне, заявіла сёння прадстаўніца Гендырэктарату правоў чалавека і захавання законнасці Рады Еўропы Татьяна Тэрмачыч. Пакуль гаворка ідзе аб выпрацоўванні з беларускімі ўладамі супольнай дарожнай карты для адмены пакарання смерцю. Ці трансфармуецца гэта далей у канкрэтныя медыйныя кампаніі, пабачым пазней. Канферэнцыя «Грамадская думка» і смяротнае пакаранне аб'яднала сёння ў Мінску прадстаўнікоў Еўропы, дзяржорганаў і грамадскай супольнасці. Основная цель у нас не агитация, а информирование граждан по данной теме. Но что я могу однозначно сказать, это то, что число сторонников смертной казни именно, оно уменьшилось у нас в стране. С 96-го года, но прошло уже 23 года. У 1996 годзе адбыўся рэферэндум, які пакінуў смяротнае пакаранне ў сіле. Цягам гэтых 23 гадоў змянілася 2 пакаленні, а дзяржава выканала без аднаго 200 прысудаў. Кампанія «Сатія» на замову айчынных праваабарончых арганізацыяў правяла сёлета ў красавіку апытання ў сярэдненаселеных беларускіх гарадах. Цвёрда за смяротнае пакаранне выказаліся 31% і яшчэ 40% хутчэй за. Праціўнікаў жа агулам 27%. Ці патрэбны чарговы рэферэндум у гэтым пытанні? Нейкія пытанні могуць выносіцца і павінны выносіцца на рэферэндум, але смяротнае пакаранне дакладна не тая тэма, як я ўжо казаў, таму што грамадская думка на гэты конт вельмі мабільная і эмацыянальная. Залежыць яна ад крыніцаў, праз якія суайчыннікі чуюць аб смяротным пакаранні. Замест паказваць гэтыя прысуды ў стылі «было за што», прадстаўнікі еўрапейскай супольнасці заклікаюць СМІ згадваць пра негуманнасць і неэфектыўнасць гэтага тыпу пакарання, а таму патрэбу прыбраць яго з заканадаўства. Калі б такі крок будзе зроблены, то гэта палепшыць стасункі, это зніме шмат пытанняў, такіх першых вострых пытанняў з боку еўрапейскай супольнасці. Наяўнасць кары не дазваляе Беларусі прэтэндаваць на чалецтва ў Радзе Еўропы, псуе палітычны ды інвестыцыйны клімат краіны. Юлія Цяльпук, Белсат. Супраць сістэмы справы не выйграў. Былому інспектару ДАІ Михаілу Хацкевічу, які спрабуе спагнаць грошы за перапрацоўванне, адмовілі ў пазове супраць былога кіраўніцтва. Суд Маскоўскага раёну Менску абгрунтаваў адмову распараджэннем Міністэрства ўнутраных справаў, паводле якога плату за звыштэрміновую працу спынілі на нявызначаны тэрмін. Фактически такая норма права ставит сотрудника в ухудшающее положение, в бесправное положение, то есть работай, перерабатывай, за это ты на основании закона ничего не имеешь права ни требовать, ни претендовать. Былы інспектар ДАІ не згодны з такім рашэннем суда і будзе абскарджваць яго ў Менскім гарадскім суде. З міліцыі Михаіл Хацкевіч звольніўся 2 гады таму, не здолеўшы абараніць сваіх працоўных правоў. Каб выканаць план ГУС Менскага гарвыканкаму і сабраць штрафы з кіроўцаў, інспектару даводзілася працаваць у выходныя, і ён праводзіў на дарозе да 30 лішніх гадзінаў на месяц. Паступленні ад штрафаў у бюджэт 2019 маюць скласці 100 мільёнаў рублёў. Это амаль 5% у структуры непадатковых прыбыткаў бюджэту.
Акумулятарны завод iPower, супраць якога вось ужо другі год, штонядзелю пратэстуюць берасейцы, прайшоў экалагічную экспертызу. Пра гэта сёння паведаміў намеснік міністра прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Александр Корбут. Аднак запрацуе ён толькі пасля выканання экалагічных нарматываў, заявілі ў ведомстве. Раней iPower 3 разы запар не прайшоў дзяржаўнай экспертызы. Сёлета ў чэрвені стала вядома аб прыпыненні будоўлі заводу, аднак пратэстаў гэта не спыніла. Актывісты адзначаюць, незважаючы на афіцыйную забарону, на тэрыторыі заводу працуюць будаўнікі. 100 дзён таму прэзідэнтам Украіны стаўся былы шоумен Владзімір Зеленскі. Каб выканаць свае перадвыбарныя абяцанні, гэтага мала. Але ўжо зараз можна ацаніць першыя крокі. А гэта і адмена традыцыйнага параду вайсковай тэхнікі на Дзень незалежнасці, і распуск парламенту, і нават пачатак тэлефонных перамоваў з Уладзімірам Пуціным. Працягнуць мае калегі. На выбарах сацыёлагі рэгістравалі цалкам выразныя ды натуральна завышаныя чаканні, якія выбарнікі звязвалі з Зеленскім. Гэта перамога над карупцыяй, сканчэнне вайны і паляпшэнне эканамічнай сітуацыі. За першыя 100 дзён свайго прэзідэнцтва ні ў адным з гэтых пытанняў Зеленскі не даў выразных адказаў украінскаму грамадству. Пока за 100 дней, кроме каких-то обещаний и каких-то шоу, которые на массы действуют, я ничего не увидел. Никаких конкретных шагов. У меня ожиданий как таковых не было. Для меня главное, чтобы продолжались традиции предыдущего президента. Евроинтеграция, прекращение войны. А подъем экономики – это само собой. За 100 дней, я считаю, это очень маленький срок, чтобы что-то поменялось. Работа проводится, а результат будет намного позже. То есть вы согласны эту штуку продать и будувати 4 кредита? Давно пора уже, давно пора. Нормально, да? Підтримуєте цю ідею? Должно быть волевое решение на самом верху. Волевое. А куда же выше? Адназначным дасягненнем называют беспрэцэдэнтную ва ўкраінскай гісторыі канцэнтрацыю ўлады ў руках адной палітычнай сілы. І адбылося гэта ў межах дэмакратычнай працэдуры ў адпаведнасці з народным волевыяўленнем. А пакуль электарат у эйфарыі, эліты павольна пачынаюць прыстасоўвацца. Показальна, што дыялог з бізнесам, пра які так шмат казалі, чамусьці вядзецца з нашымі алігархамі ў фармаце тэт-а-тэт, а не на калектыўным сходзе. У той жа час да дробных чыноўнікаў Зеленскі любіць прыязджаць і хлястаць асабіста. Хаця гэта ніяк не ўваходзіць у ягоныя прэзідэнцкія паўнамоцтвы. У вонкавай палітыцы на першым плане вайна Ўкраіны з Расіяй і вяртанне на радзіму ўкраінскіх грамадзянаў, якіх расійскі бок незаконна ўтрымлівае. Гэта вельмі балючае пытанне для ўкраінскага грамадства. Для Зеленского очень важно было продемонстрировать здесь позитивные изменения. Особенно это было бы контрастно на фоне последней пробуксовки в этом направлении, связанной с деятельностью господина Порошенко. Поэтому здесь это палка двух концов. С одной стороны, было бы очень позитивно сейчас Зеленскому получить действительно обмен этими незаконно удерживаемыми. С другой стороны, в Кремле тоже прекрасно понимают, что это болезненная точка, с помощью которой можно манипулировать ситуацией, можно на нее как на крючок поймать, возможно, малоопытного Зеленского. Що стосується Росії? Щодо Росії, я, напевно, задовольняю, що Порошенко не ва ўладзе, а Зеленскі дэманструе сваю міралюбнасць, што перамір'е працягваецца, незважаючы на тое, што ўкраінскія вайскоўцы ўсце аж гінуць. Што датычыць Захаду, для Захаду гэтая канцэнтрацыя ўлады ў руках адной палітычнай сілы сігнал, што можна ўвасабляць у жыццё мінскія пагадненні. Зрэшты, не менш магутны сігнал Зеленскі атрымаў ад грамадства 24 жніўня на святкаванні Дня незалежнасці. Першапачаткова прэзідэнт заяўляў, што вайсковага параду не будзе, але калі абураныя ветэраны абвесцілі, што зарганізуюць імпрэзу самыя, у офісе прэзідэнта абвесцілі пра афіцыйнае святкаванне ў новым фармаце. У выніку афіцыйныя ўрачыстасці ніяк не рэзанавалі з арганізаваным грамадскасцю маршам абаронцаў Украіны. Пасыл, што крэдыт даверу прэзідэнту не ёсць ні вечным, ні абсалютным. Ян Вярбіцкі, Тарас Ратушны, Белсат. Стваральнік паноў Кубліцкага і Заблоцкага, даследнік беларускай драматургіі, да гісторыі літаратуры, аўтар літаратуразнаўчых манаграфіяў і кніг паэзіі ды прозы Пятро Васючэнка сышоў нечакана. Узгадваем выдатнага пісьменніка, навукоўца і педагога разам з Александрою Дорскай. Пайшоў з жыцця Пятро Васючэнка, вядомаму пісьменніку было 60 гадоў. Нарадзенец Полацку, чалавек шматлікіх талентаў, крытык, літаратуразнаўца, паэт, драматург, выкладчык. Пятро Васючэнка – яркі прадстаўнік пакалення тутэйшых, які ў сваіх творах спалучаў беларускае і сусветнае.
Ягоныя гениальныя апавяданні, сёння можна не саромецца ў эпітэтах. Яны былі звышсучаснымі, яны былі знакам таго, што наша замкнёная на сабе беларуская прастора раптам раз і разамкнулася. І дзесьці тут Борхес, а дзесьці тут Картасар. І ўсё гэта адбываецца, скажем, у беларускім інтэрнаце, на фоне ўсім зразумелых і знаёмых рэалій. Безумоўна, яго было вельмі спецыфічнае, вельмі беларускае пачуццё гумару. І гэта пачуццё гумару, оно асвячае ўсе яго творы. Пятро Васючэнка – вялікі фантазёр і казачнік, неверагодныя прыгоды двух забаўных шляхцічаў – Кубліцкага ды Заблоцкага яшчэ з 90-х полюбіліся дзецям і бацькам. Год таму тут, у кнігарні «Акадэмкніга», Пятро Васючэнка прэзентаваў працяг свайго бестселлера. Казка «Дзівоснае лета» паноў Кубліцкага ды Заблоцкага стала апошняй кнігай пісьменніка. Крытык Ганна Кісліцына, якая сябравала з Пятром Васючэнкам больш за 30 гадоў, заўважыла, што апошнія казкі змрочныя і містычныя, як быццам з пэўным прадчуваннем. Мы ўсе ведалі Кубліцкая і Заблоцкая як вельмі вясёлую кнігу, такую безбашаную. І раптам мы чытаем апошні заключны твор, і там увесь час пра смерць. І гэта было так дзіўна, што я сапраўды перапытвала, але Петр Васильевич, ён не адчуваў нічога такога. Гэта было, напэўна, тое прадказальнасць, тое прароцтва, якое ёсць у кожнага сапраўднага пісьменніка. Пачынаючы як літаратурны крытык, Пятро Васючэнка з часам паглыбіўся ў акадэмічнае літаратуразнаўства, але не застаўся зашпіленым на ўсе гузікі навукоўцам. Ён быў цудоўным выкладчыкам, і сёння шматлікія студэнты згадваюць ягоныя лекцыі, якія іх змянялі і натхнялі. Мне пашчасціла краем вока назіраць яго як калегу, які гэта універсальны і разнабаковы выкладчык. Яму было, што на роўных сказаць 14-гадоваму ліцэйскаму навучэнцу, яму было, як агаломшыць 18-19-гадовага студэнта, яму было чаму навучыць маладога літаратара, скажам, ужо з першай харошай кніжкай. Развітанне з Пятром Васючэнкам адбудзецца заўтра о 13-й гадзіне на менскіх паўночных могілках. Александра Дорская, Белсат. Лукашэнку цікавіць фінансавы бок еўрапейскіх гульняў, бо гэтым пытаннем вельмі заклапочаныя, цытата, некаторыя грамадзяне. У асноўным, гэта так званая апазіцыя. Што вядома пра выдаткі на буйное спартовае свята, а таксама пра іншыя значныя падзеі лета? У матэрыяле Насты Каханович. У чэрвені ў Менску адбываліся другія еўрапейскія гульні. Паводле справаздачы Міністэрства фінансаў, палова затратаў на гульні пакрывалася коштам бюджэту. Агулам жа гэта імпрэза каштавала 540 мільёнаў рублёў. Да прыкладу, гадавы бюджэт Гомлю на сёлета трохі меншы і складае 470 мільёнаў рублёў. Міністэрства спорту налічыла на гульнях 37 тысяч наведнікаў. А памежны камітэт удакладняе, з іх толькі 8 тысяч замежнікаў, якія заехалі ў Беларусь паводле квіткоў. Еўрапейскія гульні заўсёды былі больш іміджавым праектам, чым эканамічным. То бок заўсёды спартовыя мерапрыемствы гэта не інвестыцыі, гэта не проста бізнес. І тут, канешне, немагчыма падлічыць так, што сколькі ўклалі, колькі атрымалі грошай. Заўсёды гэта ўплыў на імідж, на тое меркаванне, якое склалася пра Беларусь. 10 жніўня набыў моц новы закон аб адтэрмінаванні. Згодна з ім, хлопцы прызыўнога ўзросту змогуць узяць адтэрмінаванне толькі аднойчы. Я собирался поступать в аспирантуру, но из-за этого закона я уже так не смогу, потому что у меня уже была одна срочка дана, и мне придется идти в армию на год, а потом только в аспирантуру. Новаўвядзенні ўскалыхнулі грамадства. Маладзёны пачалі выходзіць на адзіночныя пікеты, імкліва павялічвалася колькасць прыхільнікаў руху «Пратэст BY» у тэлеграм-чаце. Петыцыя за адмену закону сабрала 10 тысяч подпісаў. На восень актывісты плануюць масавую акцыю, але сёння інтэрнэт-абурэнне не бачнае офлайн. Якія яшчэ падзеі запомніліся беларусам гэтым летам? Мы запыталі Менчукоў. Освобождение директора МЗК, не директора, главного инженера МЗКТ и разнос президента силовикам. В новостях чаще всего встречались европейские игры, и Беларусь готовилась к этому целый год. Наверное, они. Нашей краины, наверное, не запомнилось. Мне, наверное, больше всего запомнился пожар в Сибири. Он меня очень напугал. Договоры были европейские гульни. Вот. Ну, Лукашенко силовиков, кажется, рыхтовал. Все, более ничего не запомнился. Живем, працуем, чекаем, когда все это закончится у лепшую сторону.
Лето завяршаецца, а ўвосень нас чакаюць выбары дэпутатаў у палату прадстаўнікоў. Наста Каханович, Белсат. Яшчэ больш цікавай інфармацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Наперадзе гаспадарства чакае прагноз надвор'я на сераду, а я з вами развітваюся. Добрага вечара.